Аднойчы ўвечары, калі я слухаў прамову на вялікай плошчы са шматлікімі статуямі, я адчуў змены і раптам зразумеў, што нарэшце атрымаў цялесную форму. Не быў я чужым на вуліцах Олатоя, што ляжыць на плато Саркіс паміж вяршынямі Нотан і Кадыфанек. Выступаў мой сябар Алос, і яго прамова кранула мяне да глыбіні душы, бо гэта была прамова сапраўднага грамадзяніна і патрыёта. У тую ноч прыйшла вестка пра падзенне Дайкаса і наступленне інутаў. Заняўшы ўмацаванне ля падножжа гор, іх шлях цяпер быў адкрыты на плато. Кожнаму грамадзяніну заставалася толькі пачаць супраціўляцца ў 10-разовым памеры сілы.